Большой юбилей в эти дни отмечают наши коллеги, сотрудники радиостанции «Беларусь». 50 лет назад вышла в эфир первая программа канала. Однако не у всех белорусов есть возможность услышать это радио. Журналистов поздравила наша съемочная группа. Увага, гаворыць Мінск. У эфіры радыёстанцыя «Савецкая Беларусі». Паўвека таму з гэтых слоў пачалося не проста вяшчанне нашай краіны на замежжа, аднак і гісторыя адной унікальнай радыёстанцыі. Пра яе нават сучасныя беларусы часам не здагадваюцца. Гэта спецыфіка работы, кажуць пра сваю станцыю супрацоўнікі. Галоўная аўдыторыя радыё Беларусь 20 еўрапейскіх краін. У FM-дыяпазоне станцыю з задавальненнем слухаюць толькі на абмежаванай тэрыторыі Беларусі. Спачатку праграма выходзіла для нашых замежных суайчыннікаў на беларускай мове. Гэта было падобна на наш адказ Чэмберлену. Узмоцненую прапаганду замежных станцый можна было толькі контратакаваць. У склад рэдакцыі абавязкова ўваходзілі прадстаўнікі органаў. Цяперашні аб'ём вяшчання станцыі 26 гадзін на сярэдніх кароткіх хвалях і ў інтэрнэце на 7 мовах. У вяшчальным сезоне амаль 200 праектаў, аднак толькі самі супрацоўнікі могуць ацаніць, колькі сіл патрэбна на тое, каб заваяваць аўдыторыю. Каб гэта радыё было не радыё-газета, як я гавару, а паўнацэннае, цікавае радыё, якое канкурыравала па міжнародным эфіры. Звычайная пошта штодзень прыносіць больш за 100 лістоў. Удзячныя слухачы з Фінляндыі, Великабрытаніі сустракаюцца экзатычныя – Тринидад і Табага, Фіджы. Асаблівую 8-гадовую сувязь рэдакцыя падтрымлівае з адным шведскім аматарам станцыі. Он пишет, что вы умеете это делать так, что это совсем не выглядит как пропаганда. Конечно же, мы стараемся давать позитивную информацию, но мы не избегаем каких-то проблем, которые стоят в нашем обществе. Значная доля ў вяшчанні музыка, пераважна самабытная, народная. Абавязкова навіны, палітыка і эканоміка, дзе пра нашага айчыннага таваравытворцу. У прамым сэнсе прывабліваем інвестытараў і турыстаў, жартуюць у рэдакцыі. Для пачамучкаў стварылі праграму «Простыя рэчы», дзе тлумачаць, як будуецца бюджэт беларускай сям'і і колькі каштуе талончык. Актыўнасць станцыі апраўдалася. Сёння яна ў топ-10 на партале Еўрапейскага вяшчальнага саюза, яе праграмы трансліруе папулярная нямецкая радыё 700. Рэдакцыя зусім маленькая, з няштатнікамі крыху больш за 30 чалавек. І яны унікальныя. Ніводная ВНУ ў Беларусі не рыхтуе журналіста і мовазнаўцу ў адной асобе. Гэта тавар штучны. Адна маладая супрацоўніца рэдакцыі, напрыклад, забяспечвае ўвесь эфір на нямецкай мове. Сама манціруе і робіць пераклады. Прывыклі. А марыць толькі пра адну рэч – тэхнічнае перааснашчанне. Для нашай краіны гэта вельмі важна, што мы сёння маем паўнацэнны міжнародны канал на 7 мовах, які можа расказваць свету пра нашу краіну, пра Беларусь з першых вуснаў. Ірына Сушкевіч, Віктор Шпак, Беларусь 1.